У глибині городського району знайдений курганний могильник 10-12 століттів. На цьому місці робилися і більш пізні поховання, а головна знаходка – надмогильний камінь з надписами. Тут надпись, вона дуже добре читається, особливо, коли забити її снігом. Зараз що тут побачиш? Господі Василію року 1750-го. Гэты старажытны надмагільны камень правильна называецца прыкладам. Цікава, што надпіс зроблены лацінскімі літарамі, але на беларускай мове. Такі ёмісты прыгожы помнік, наколькі я ведаю, першы такі ў Беларусі. Вельмі цікавы, патрабуючы далейшого даследавання. Навокал помніку сёння не самая добраўпарадкаваная тэрыторыя, таму археолагі будуць даваць рэкамендацыі зрабіць ахоўную зону і паставіць спецыяльны знак. Так давядзецца зрабіць і ў іншай вёсцы, дзе вялікі каменны крыж і яшчэ адзін надмагільны камень ляжаць прама пры дарозе на вясковай вуліцы. Увогуле восенню археалагічная каманда Ігара Марзалюка знайшла 20 новых каменных сведкаў мінувшыны на тэрыторыі вобласці. Таму ўзнікла ідэя стварыць адмысловы каталог такіх помнікаў. Капусеты Васілі, Феадоры, там Тодары, Хведары і іншыя там Дарафеі. Знайшлі сваё месца. Ну і будзем даследаваць. З горадскай глыбінкі Ілона Іванова, Александр Артем'єў. Навіны рэгіёну.